Сёння распачынаецца тут такое адкрыццё выстаўкі, посвященной отцу Аркадию Вальтасю, который працаваў в Гродно, быў пробашчам парафіі Маткі Божай Анёльскай на Занёмню. Кроме того, что он был святаром, он таксама был и мастаком. Мастак, говорится, это такая другая категория людей. Інша, не говорится горша, але інша, где человек не только то, что может высказать, але таксама штось можа і нарисовать. Разные свои прожития, которые в душе находятся, он может это записать. В этом году прыпадае 35 лет, как он умер. Можно сказать, такой круглый юбилей. Добры дзень вам усім. Хто ж знайшоў час прыйсці на адкрыццё нашай выставы. Шчыра дзякуем кіраўніцтву нашай Гродзенскай дыяцэзіі рымска-каталіцкай, якое таксама прыйшло на адкрыццё нашай выставы. Зямны час падпарадкаваны канкрэтнаму руху. Лета змяніла восень. Праз 2 дні прыйдзе апошні восеньскі месяц лістапад. Даўно адляцелі ў вырай птушкі, дрэвы скідваюць апошнія лісты. І прыходзіць час, калі здаўна на нашай зямлі людзі ўспаміналі тых, чые душы, як птушкі, адляцелі ад нас. Тых, хто пакінуў аб сабе добрую памяць. 35 гадоў у гэтым годзе спаўняецца з таго часу, як закончыў земны шлях таленавіты чалавек, айцец Аркадзій Вальтас. Успомнім тыя змрочныя часы атэізму, барацьбы з касцёлам, калі былі абмежаванні дзейнасці духавенства, калі вернікаў адлучалі ад касцёла. І вось у гэтай сітуацыі, мне здаецца, ксёндз Аркадзіуш Вальтас зрабіў вялікую справу. Ён паказаў, што пастыр можа не толькі словам, але і пэндзлем перадаць вот гэтыя вялікія чалавечыя, я бы сказаў, яшчэ і боскія пачуцці. Конечно, выстава ўзрушае. Чалавек, які пісаў, стварае ўражанне не проста аматара мастака, а высокапрафесіянальнага мастака. І гэта здзіўляе, гэта на самай справе дар Божы. Былі такія часы, калі отец Аркадий Вальтось выслаў сваю працу в Москву. Быў распісаны конкурс на голубка мира. І там журы ацаніла яе найлепей, на першае месца. За то, что отец Аркадий так, говорится, положительно отнесся до этих усіх событий, в 68 году разрешили власти поехать ему в Рим. Спаткаўся з папай рымскім, з Павлом VI, атрымаў благословенство, вярнуўся сюды і далей рисаваў, далей, говорится, маляваў. Ну і аднойчы проста я ўбачыў гэтую падборку акварэляў. Аказаліся акварэлі отца Аркад'юша. Акварэлі, як мне здалося, высокага ўзроўню, прафесійна. Я прапанаваў ксяндзу Юзефу, што пры аказіі варта было б зрабіць проста выстаўку. Такім чынам выйшлі да гэтай справы, которая ёсць. Это, в принципе, невялічкая цаглінка, невялічкі ўклад у культуру, але часам у нашай культуры, которая пострадала, можа, як ні адна іншая, это з небыцця дастаная вось эта цаглінка, положенная ў мур этой культуры. І тут тое самае, так сказать, працяг. Нашага кантакту нашага музея з клірам, з культурай. Зрэшты, это все одно другому не пярэчыць. Зрэшты, культура і рэлігія — тое, што чалавека розніць ад жывёлы, поэтому мы чуем сябе нечым цэлым. На яго гаварылі таксама, што он меў залатыя рукі. Он мог пачыніць і часы. Таксама на сягонняшні дзень тут яшчэ в рамонце есть батлейка. Першая на Беларусі батлейка, которая дзеці маглі убачыць, як пан Езус ляжыць. Тутака крутятся пастыркі, тутака есть люди, которые ходят и двигаются. Мы на сегодняшний день, когда знаем механику, то понимаем, а 60-е годы, 50-е годы батлейка рухома для детей показать, это было. И тут отец Аркадий, он необычным человеком был. Старался разными способами до человека дойти. Не только такими способами, когда человек, верник, придя в храм, и он будет чул Евангелие, чул Божие Слово, и это. Але верник, который может не быть способный принять этих слов, он случайный человек, через его промовляя так само и праца, так само и малюнок, так само и все, что мы, говорится, бачим. Выстава вельмі падабаецца, канешне, отец Аркадій вельмі вялікі ўклад зрабіў для горада Гродно, таму што заставіў для нас такую памятку, што сёння мы, напрыклад, можам глядзець і распазнаваць гэтае месца, якія мы яшчэ, скажем, только так еще ніколі не видели, поэтому это вельмі важно для нас, і дзякую айцу Юзефу за такую выставу, што ён гэта ўсё зарганізаваў. Музей гісторыі рэлігіі, ён супрацоўнічае з прадстаўнікамі усіх канфесій, у тым ліку і з каталіцкай. У нас складаюцца добрыя адносіны. Добрыя адносіны у самого музея, і у супрацоўнікаў музея, і ў рэстаўратара музея. І аднойчы, гаворачы аб тым, што у нас уже адбыліся выставы, две выставы ў гэтым годзе, якія будавалі разам з праваслаўнай царквой, што добра было бы зрабіць і выставу менавіта з рымска-каталіцкім касцёлам. І рэстаўратар сказаў, што бачыў вельмі цудоўныя акварэлі у францішканскім касцёле. І вось мы і вырашылі, што трэба не толькі іх трымаць у касцёле, а паказаць людзям. Я думаю, што вось якраз гэтая выстава у той час адбываецца, калі мы падыходзім да вельмі вялікага свята каталіцкага, усіх святых, вось напярэдадні акурат. І тут мы і ўспамінаем вельмі выдатнага чалавека, чалавека, які жыў на нашай зямлі, вось гэтага святара, які быў не толькі святаром і добрасумленна выконваў свае абавязкі, але быў вельмі таленавітым чалавекам і заставіў след вельмі вялікі на нашай зямлі. Я думаю, абавязкова тут бачны вось гэты чалавек, яго высокая духоўнасць, вельмі высокая духоўнасць чалавека, які ў тыя нелёгкія часы працаваў, калі касцёл не быў у пашане ў дзяржаве, які аддаваў усё людзям. Бачна тут вось ён усё аддаваў людзям. Я, канешне, запрашаю усіх гарадзенцаў абавязкова прыйсці, наведаць гэтую выставу, сутыкнуцца з нечым такім незвычайным, духоўным.